Прывітанне, сябры! Сёння мы з вами ў Віцебску, у паўночнай сталіцы, культурнай сталіцы Беларусі. Зараз мы знаходзімся каля помніку князя Альгерду. Вялікі князь літоўскі і калісьці віцебскі князь недарэмна атрымаў помнік менавіта ў Віцебску, бо у 1318 годзе, калі ён ажаніўся з віцебскай княжной, дачкой апошняга віцебскага князя Ярослава, літаральна праз 2 гады, атрымаўшы гэты горад у спадчыну, ён уключыў яго ў склад Вялікага княства літоўскага. Менавіта ў Віцебску Альгерд меў сваю рэзідэнцыю 10 год, першых 10 год, на працягу якіх ён быў вялікім князем літоўскім, і фактычна Віцебск з'яўляўся нефармальнай сталіцай Вялікага княства літоўскага. Менавіта адсюль Альгерд выпраўляўся ў свае знакамітыя паходы на Маскву. Дарэчы, гісторыя пабудовы гэтага помніку, а фактычна гэта першы конны помнік вялікаму князю літоўскаму ў Беларусі, яна вельмі цікавая. Ініцыятыва ўсталявання помніку належыць віцебскаму гарвыканкаму, як не дзіўна, але дзякуючы расійскай грамадскасці ініцыятыва ў нейкі час была замарожана. І ў 2013 годзе ў Віцебску ўпершыню у гісторыі незалежнай Беларусі паўстала ініцыятыва ў падтрымку дзеяння гарадскіх уладаў. Было даслана больш за 2500 лістоў на адрас старшыні гарвыканкама з падтрымкай гараджанамі ініцыятывы ўсталявання помніку князю Альгерду. І дзякуючы у тым ліку гэтаму, у 2014 годзе менавіта тут і вось увогуле на гэтым пляцы на адкрыцці помніка князю Альгерду знаходзілася больш за 7000 гараджанаў. Палова горада ў будні дзень, у пятніцу, у 3 гадзіны дня прыйшлі сюды, каб пабачыць адкрыццё помніку гэта выдатнаму дзеячу ў віцебскай гісторыі. У скульптурную кампазіцыю помніка ўключана яшчэ такая своеасаблівая рэканструкцыя віцебскіх замкаў 14 стагоддзя і вядомы урывак з успамінаў Мацея Стрыкоўскага «Відбіск, 3 сцены камены, а река Відзьба і Двіна». Гэта вельмі цікавы момант, бо ў Віцебску на той момант існавала толькі 2 каменных замкі, але сістэма абарончых збудаванняў была настолькі незвычайная, што для любога чалавека, который з усходу альбо з поўначы пад'язджаў да Віцебску, ён бачыў менавіта 3 сцяны. Гэта сцяна ніжняга замку, сцяна верхняга замку і апошняя сцяна верхняга замку, которая была пабудавана з боку Двіны. І таму складалася ўражанне, што ў Віцебску не 2 замкі, а цэлых 3. Зараз мы з вами знаходзімся ў сэрцы Віцебска, гарадская ратуша. Натуральна, што права на пабудову гарадской ратушы, дзе месціўся магістрат і іншыя адміністрацыйныя органы, горад атрымліваў пры атрыманні магдыбургскага права. Такое права было нададзена Віцебску ў 1597 годзе, 17 сакавіка. На шчасце, мы ведаем дакладную дату, і літаральна некалькі дзён таму мы святкавалі 420-й угодкі атрымання магдыбургскага права. Але ёсць вельмі цікавая рэч. Справа ў тым, што да гэтага часу у Віцебску было сваё права на самакіраванне, традыцыйнае права, так званае мейскае права. І Віцебск з'яўляўся адзіным усходнеславянскім і ўвогуле адзіным славянскім горадам,
дзе была такая распрацавана сістэма самакіравання яшчэ без пераймання нямецкага досведу. Дзякуючы атрыманню менавіта магдебургскага права, Віцебск пачаў імкліва развівацца як у эканамічным, так і ў культурніцкім плане. У 19 стагоддзі ратуша выконвала функцыю пажарнай калончы, бо была самым высокім будынкам адміністратыўным у горадзе. Але дзякуючы намаганням гісторыкаў і краязнаўцаў, разуменне таго, што гэта ўсё-такі ратуша, што гэта сімвал самакіравання, сімвал адказнасці гараджанаў перад сваім горадам. У гарадской топаніміцы ратуша, все-таки назва ратушы, яна укараняецца нават все болей і болей. Ну і зараз у Віцебску падчас фестываляў, падчас летняга перыяду тут адбываюцца выступы вулічных музыкаў, вулічных тэатраў, бо гэта якраз яшчэ і цэнтр пешаходнай зоны. А як стваралася пешаходная зона, мы з вами паразмаўляем крышачку далей. Віцебск зараз вядомы як горад фестываляў, і заўсёды фестывальнае жыццё яно адбываецца перш за ўсё на вуліцах, а не на нейкіх афіцыйных канцэртных пляцоўках. Але доўгі час у Віцебску не было сваёй пешаходнай зоне. І зараз фактычна атрымалася так, што ў Віцебску знаходзіцца самая вялікая і самая бязлюдная пешаходная зона ў Беларусі. У сістэму пешаходнай частцы уключаны 5 вуліцаў. Гэта цэлыя кварталы гістарычнага цэнтру, агульная даўжыня каля 3 кіламетраў. І тут, як ні странна, амаль што няма жывых дамоў. В асноўным гэта офісныя альбо адміністратыўныя будынкі. І, адпаведна, ніхто нікому не перашкаджае, калі тут выступаюць музыкі, альбо нейкія тэатры, альбо нейкі фаер-шоу, напрыклад. І ў Віцебску у свой час атрымалася стварыць такую сітуацыю, што ён быў адзіным горадам у Беларусі, дзе было афіцыйна музыкам дазволена выступаць на вуліцах. Справа ў тым, што падчас Славянскага базару заўсёды прыязджала вельмі шмат музыкаў. Яны заўсёды выступалі на вуліцах, у нейкіх дворыках, у нейкіх арках. Але ў 2008 годзе, 2009 годзе чамусьці пачалі рэзка забараняць выступы, арганізацыю нейкіх вулічных выступаў. І трэба было неяк вырашаць. Дайшло да таго, што, напрыклад, мяне самога з сябрамі, музыкамі затрымалі ў пастарунак міліцыі, ён літаральна тут за вуглом знаходзіцца. 2 гадзіны трымалі без тлумачэння прычынаў, знялі адбіткі пальцаў і адпусцілі. І ў нейкую сераду у чэрвені 2011 года атрымалася так, што я сустрэў на вуліцы тагачаснага міністра культуры Паўла Латушку у атачэнні нейкіх чыноўнікаў, которых я, на жаль, на той момант не ведаў у твар, і меў нахабнасць падысці да спадара Паўла і запытаў проста у твар: спадар Латушка, адкажыце, калі ласка, як міністр культуры, чаму ў Віцебску у фестывальным горадзе падчас Славянскага базару нельга выступаць музыкам на вуліцы. Міністр паварочваецца да намесніка мэра, ці да мэра ўвогуле на той момант. Ён говорит: цудоўнае пытанне, давайте звернемся да мэра. І чаму нельга? Мэр як бы уцямна не мог адказаць, побач стаялі яго замы, пачалі адказваць, што хто забараняе, калі ласка, ідзіце, выступайце. Ну, я патлумачыў сітуацыю, як нас забіралі ў пастарунак міліцыі, і тут жа на месцы гэта сітуацыя была вырашана. Мне пакінулі тэлефон з гарвыканкама кантактны намесніка мэра, каб я калі што тэлефанаваў, калі буду затрымліваць. І я не ўпэўнены, канешне, што гэта звязана менавіта з такой сустрэчай маёй, але на наступны дзень па ўсіх аддзяленнях міліцыі былі адпраўлены афіцыйныя паперы з абвыканкама, каб міліцыя не перашкаджала музыкам выступаць на вуліцах. І з таго часу у Віцебску сапраўды прыязджае досыць шмат музыкаў, нават не толькі на Славянскі базар, у любыя выходныя. І гэта ўсё развіваецца настолькі, што ўжо 2 гады падчас Славянскага базару на вуліцах адбываецца свой фестываль. Фестываль на 7 ветрах. І гэта сапраўды такі вулічны форум, который проста пераасэнсоўвае ролю і значнасць гарадскіх прастораў для нейкіх фестывальных рухаў. Гэта мадэрновы будынак,
з'яўляецца зараз дзіцячай мастацкай школай, а літаральна 80 год таму у гэтым будынку навучаліся такія людзі, як Заір Азбур, навучаўся Васіль Быкаў, і фактычна тут знаходзілася народная мастацкая вучэльня, которую ў свой час заснаваў Марк Шагал. Сам будынак мастацкай вучэльні, дзе працаваў Шагал, Малевіч, ён знаходзіцца крышку ў іншай частцы горада, але ў 30-х годах мастацкая вучэльня была перанесена сюды якраз. І вельмі цікава, што фактычна апошніх 100 год у гэтым будынку знаходзяцца выключна мастакі. І Васіль Быкаў у сваёй кнізе «Доўгая дарога дадому» вельмі падрабязна распавядае пра свой віцебскі перыяд, так званы, і якраз пра перыяд навучання у народнай мастацкай вучэльні. Зараз мы з вами знаходзімся каля помніку выдатнаму беларускаму пісьменніку Владзіміру Караткевічу. Дзякуючы яго творам шмат якія беларусы сталі сапраўднымі беларусамі, сталі чытаць па-беларуску і размаўляць па-беларуску. Яму невыпадкова знаходзіцца тут помнік. Справа ў тым, што Владзімір Семёнович напісаў некалькі твораў і п'есаў адмыслова для Віцебскага абласнога тэатра драматычнага імя Якуба Коласа. І неаднойчы яго спектаклі па яго творах ставілі на сцэне тэатра. І «Ладдзя роспачы» і «Хрыстос прызямліўся ў гародні» у тым ліку. Гэта такое даволі культавае месца ў горадзе, бо яно звязана, канешне, апошнія часы не толькі з тым, што тут знаходіцца помнік Владзіміру Караткевічу, але і з месцам, дзе гэты помнік знаходіцца. А месца гэта зараз называецца парк партызанскай славы. Літаральна 1,5 гады таму у Віцебску з'явілася інфармацыя, што ў гэтым парку партызанскай славы збіраюцца пабудаваць копію Сафійскага сабора 11 стагоддзя, які ў свой час быў пабудаваны з ініцыятывы Ўсяслава Чарадзея. І пры пабудове гэтага сабору планавалася знішчыць палову зялёнай частцы парка. Віцебская грамадскасць паўстала ў прамым сэнсе, і штотыдзень тут, каля помніку Караткевічу, адбываліся зборы неабыякавых людзей, жыхароў прылеглых вуліц, грамадскіх актывістаў, прэсы, збіраліся подпісы, было сабрана больш за 1000 подпісаў абарону парка, і дзякуючы гэтаму адбыліся перагляды планаў па пабудове. Все захады па пабудове Сафійскага сабора былі зараз спыненыя, і натуральна, што горад большую увагу звярнуў на парк партызанскай славы, і як толькі тут стане крышку цяплей, плануюцца вялікія прыборкі, афармленне дзіцячай пляцоўкі, ну і ўвогуле такое добраўпарадкаванне парку. Мы з вами знаходзімся каля арт-цэнтра Марка Шагала. Сапраўды Марк Шагал гэта такі своеасаблівы бренд Віцебску, бо шмат у якіх краінах свету Віцебск ведаюць толькі з-за таго, што Марк Шагал тут нарадзіўся. І канкрэтна гэты будынак, ён сустракаецца на шматлікіх карцінах Марка Шагала, дзе выяўлены Віцебск, і ён такі пазначаны як чырвоны дом. Справа ў чым? Літаральна праз дзвіну з гэтага ракурсу, які выходзіў якраз на правабярэжную частку і якраз на чырвоны гэты дом цагляны, Марк Шагал маляваў свае класічныя краявіды Віцебску. І вельмі знакава, што менавіта тут, у гэтым будынку, зараз знаходіцца арт-цэнтр імя Марка Шагала, дзе выстаўлены яго акварэлі, дзе выстаўлены яго ілюстрацыі да мёртвых душаў Гоголя і да Бібліі.
Зараз мы знаходзімся на такім вельмі цікавым месцы ў гістарычнай частцы горада, якое звязана з вайной 1812 года. Леваруч ад мяне знаходзіцца палац губернатара, так званы. Гэты будынак першапачаткова быў сядзібай заможнай шляхты ў Віцебску, пабудаваны быў у сярэдзіне 18 стагоддзя, і пасля ўключэння Віцебска ў склад расійскай імперыі будынак аддалі пад функцыі палаца губернатара. Адпаведна, яго крыху разбудавалі, бо штат губернатарскі быў нашмат большы, чым сям'я шляхецкая. І менавіта тут, у 1812 годзе, месцілася рэзідэнцыя Напалеона. Справа ў тым, што знакаміты французскі гістарычны дзеяч, назовем яго так, 3 тыдні месціўся ў Віцебску і менавіта ў гэтым будынку святкаваў свой 43-й дзень народзіну. І менавіта ў Віцебску ён зрабіў сваю самую фатальную памылку ў жыцці, вырашыў рушыць далей на Маскву. Хаця ў яго дзённіках мы можам назіраць яго думкі пра тое, што мы зімуем у Віцебску і толькі ўвесну будзем ісці на Маскву. Але яго генералы яго падгаварылі, і армія французская сышла ў нябыт пасля гэтага, можна сказаць, бессэнсоўнага паходу. Ніхто не ведае, як магла павярнуцца гісторыя, але цалкам верагодна, што калі б Напалеон застаўся ў Віцебску, мы б з вамі размаўлялі зараз не на беларускай, а на французскай мове. І ў 1912 годзе, ўжо за часамі расійскай імперыі, у Віцебску было вырашана адзначыць угодкі вайны 1812 года. І быў праведзены конкурс на стэлу, якая будзе адлюстроўваць подзвіг рускай зброі у вайне з французамі. І па выніках конкурса перамог гарадскі архітэктар Кібардзін. Ён прапанаваў пабудаваць стэлу якраз каля губернатарскага палацу. Але справа ў тым, што гарадскія архітэктары ўвогуле не маглі зразумець, дзе менавіта гэта стэла мусіць знаходзіцца. І быў зроблены натуральны макет у натуральную велічыню гэтай стэлы, але драўляны. І па ўсёй тэрыторыі перад губернатарскім палацам насілі гэты макет і уяўлялі, дзе ён можа стаяць. Паставілі крышку падалей, не прыгожа, паставілі на беразе Двіны, таксама нешта не тое. І па выніку знайшлі найлепшае месца, і стэла была ўсталявана тут у 1912 годзе. Дагэтуль можна назіраць такія пашкоджанні гэтай стэлы, яны былі зроблены падчас нямецкай акупацыі ў 40-х гадах. І нават у захопнікаў была такая гульня, хто залезе без нейкага адмысловых прыладаў, залезе наверх стэлы і скіне двуглавага арла. Як мы бачым, ніхто не змог гэта зрабіць, і двуглавы арол вісіць дагэтуль зараз.